Спыніцеся тут. Ці ведаеце вы, што ў Гвадалахары праходзіць вечарына, прысвечаная найлепшай хаус-музыцы і ўсім яе формам. Запрашаем вас 15 лістапада у бар «Фауна» на новае выданне «Mantra Live Sessions», у якім возьмуць удзел такія артысты, як Анджеліні, Касасола, Марвік, Сан-Плер, З'яна Хабібі і многія іншыя, усе з якіх маюць выдатную кар'еру, выступаючы на такіх фестывалях, як Dreamfields, Мексіко, а таксама на розных пляцоўках Ібіцы, Аргентыны і США. Прэзентацыя ўключае ў сябе такія паджанры, як прогрэсів хаус, дип хаус, тех хаус, латин хаус і іншыя. Самае лепшае, што гэта ўсё без кавераў. Так што зараз вы ведаеце, лепшы план Mantra Live Sessions. Запішыце сябе. Субота, 15 лістапада, а 20 гадзіне бар «Фауна». До сустрэчы на танцпляцы.